Эдуард Баласевич. Хто дбає, той і має. Посеяли у колгасе кукурузу згодно плана. Ну, кукурузочка, расти. С тобою будем мясо, масло и сметана. А куры яйки будут по пуду нести. Насіння у глебу постную так сяк пораскидали. И лето целое туды не заглядали. Яго ж зяўблі гракі, глушыў асот, крапіва сок смактала. І кукуруза тая не расла, а чэзла, вяла, бо не было ў арцелі гаспадарскай рукі. А ўвосень недарэка старшыня казаў суседу: «Пасеяў злак, но яго не следу. Вось тут і ўкараняй номенклатурную культуру. Кароўкам нечага жаваць, бо ты не гаспадар, а дурань, такіх 3 шыі трэба гнаць». Сусед прамовіў з абурэннем: «Калі ты кінуў у зямлю насенне, дык падкармі яго, зрабі праполку. Вось мы папрацавалі з толкам. Ну і зірні на наша поле. Не кукуруза, звон. Сцябліна кожная шуміць, нібыта поля. Ідзе ў рост, бярэ разгон. Прыкласці рукі даражэнькі трэба, а не чакаць дзівосаў з неба. Такі закон. Хто дбае, той і мае.